Шихтусь! Зважай! У день обвещения Белорусской Народной Республики! Да, урочистого зароку! Беларусь! Беларусь! Мати моя родзима! Мати моя родзима! Клянуся вызволяць і бараніць цябе! Клянуся вызволяць і бараніць цябе! Там, дзе знаходжуся зараз! Там, дзе знаходжуся зараз! І куды прывязе мяне лёс твайго вызвалення? І куды прывязе мяне лёс твайго вызвалення? Біцца да перамогі за тваю свабоду! Біцца да перамогі за тваю свабоду! Як біліся нашы продкі! Як біліся нашы продкі! З ардынскім прыгнётам маскавітаў! З ардынскім прыгнётам маскавітаў! Падошай, смаленскам палонкай! Падошай, смаленскам палонкай! Бязлітасна гнаць! Безлітасна гнаць! Без родных апрычнікаў зямель тваіх! Без родных апрычнікаў зямель тваіх! Як гналі вайры вялікага князьва літоўскага! Як гналі вайры вялікага князьва літоўскага! І беларускай шляхты! І беларускай шляхты! Касінеры Касцюшкі! Касінеры Касцюшкі! І паўстанцы Каліноўскага! І паўстанцы Каліноўскага! Жаўнеры Народнай Рэспублікі! Жаўнеры Народнай Рэспублікі! І партызаны супраціву! І партызаны супраціву! Бараніць кроў тваёй нацыі! Бараніць кроў тваёй нацыі! Моц тваёй зямлі! Моц тваёй зямлі! І боскі дух твайго існавання! І боскі дух твайго існавання! У шэрагах вольных братоў у палоне! У шэрагах вольных братоў у палоне! На айчыне ў выгнанні! На айчыне ў выгнанні! У баі ў падполлі! У баі ў падполлі! Няхай рукі мае сціскаюць зброю! Няхай рукі мае сціскаюць зброю! Пакуль шыбеніцы не скончаць! Пакуль шыбеніцы не скончаць! Сціскай шыі сыноў тваіх! Сціскай шыі сыноў тваіх! Няхай ляс майго затвору не сціхае! Няхай ляс майго затвору не сціхае! Пакуль чутны ляс кратаў! Пакуль чутны ляс кратаў! За спінамі герояў тваіх! За спінамі герояў тваіх! Няхай хопіць мне жыцця! Няхай хопіць мне жыцця! Каб адпомсціць за ўсіх закатаваных! Каб адпомсціць за ўсіх закатаваных! Згвалтаваных і забітых дзяцей тваіх! Згвалтаваных і забітых дзяцей тваіх! Да астанняга блеску рэк тваіх! Да астанняга блеску рэк тваіх! У маіх вачах! У маіх вачах! Пакуль будзе чутны тупат пагоні ў сэрцы маім! Пакуль будзе чутны тупат пагоні ў сэрцы маім! Жыць з табою! Жыць з табою! Памесціць за цябе! Памесціць за цябе! І адрадзіць верыш тваю! І адрадзіць верыш тваю!